Уважаемые коллеги, уважаемые удзельники сегодняшней нарады, уважаемый господин посол, ад ім'я Президиума Національної академії наук Білорусі ад сябе асабіста дазвольце шчыра вітаць удзельнікаў сённяшняй міжнароднай канферэнцыі. Праблема дзяржаўнага двухмоўя, якая сёння вынесена непасрэдна на разгледжанне нашай сённяшняй канферэнцыі, з'яўляецца важнай і актуальнай для ўсіх нас. І для навукоўцаў, і для сацыяльнага развіцця грамадства Беларусі, а таксама іншых краін. Менавіта па гэтаму сёння наша канферэнцыя з'яўляецца міжнароднай і ў ёй прымаюць удзел прадстаўнікі Великабрытаніі. Суіснаванне ў адзінай прасторы дзвюх ці нават некалькіх моў служыць узбагачэнню краіны культуры. Усталяванню шматбаковага палілогу, якім раскрываюцца сутнасныя аспекты грамадскага жыцця, сацыяльныя і культурныя прыярытэты. У цяперашні час вывучэнне і практычнае выкарыстанне беларускай і рускай моў у справавой, навуковай, адукацыйнай, эканамічнай і іншых сферах нашай краіны з'яўляецца вельмі важным, і гэта пацверджваецца рэгуляваннем у Рэспублікі Беларусь законам аб мовах у Рэспублікі Беларусь. У адпаведнасці з гэтым законам грамадзяне нашай краіны маюць права выкарыстоўваць ва ўсіх сферах камунікацыі любую з дзяржаўных моў. Таксама яны маюць права выкарыстоўваць ва ўсіх сферах камунікацыі ці рускую, ці беларускую мову па сваім уласным жаданні, а таксама атрымліваць поўную інфармацыю ў любой галіне дзейнасці па абранай мове. Двухмоўе і нават шматмоўе ў Беларусі мае глыбокія гістарычныя карані. Спрадведку на нашай зямлі гучалі і існавалі беларуская, царкоўна-славянская, лацінская, а пасля татарская, польская, руская, яўрэйская, украінская і іншыя мовы. Наша краіна, якая знаходзіцца на скрыжаванні славянскіх і еўрапейскіх шляхоў у культурных традыцыях, зазнала ў сваім мінулым уздзеянне розных моў, увасаадносіны якіх у розныя часы былі неаднолькавымі. Былі ў гісторыі Беларусі часы, калі пераважнае выкарыстанне ў пісьмовай форме атрымлівалі польская і руская мовы, што таксама накладала свой адбітак на фарміраванне ментальнасці і сістэмы духоўных каштоўнасцей беларускага грамадства. Беларусы вызначаюцца талерантнасцю, адкрытасцю да дыялогу з прадстаўнікамі іншых культурных традыцый і разам з тым паслядоўным адстойваннем сваёй культурнай нацыйнай адметнасці. Таму і зараз Нацыянальная акадэмія навук Беларусі, сродкі масавай камунікацыі, установы адукацыі, культуры нашай краіны пастаянна праводзяць вялікую працу па пашырэнні і падтрымцы беларускай мовы і нацыянальнай культуры. Так, у Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі ў кастрычніку-лістападзе мінулага года быў праведзены першы міжнародны навуковы кангрэс «Беларуская мова. Галоўная гісторыка-культурная каштоўнасць нацыі і дзяржавы», у якім прынялі ўдзел прадстаўнікі органаў дзяржаўнага кіравання Рэспублікі Беларусь, а таксама замежныя вучоныя з цэлага шэрагу краін. Мы шырока кантактуем па пытаннях вывучэння моўнай сітуацыі з даследчыкамі з Германіі, Літвы, Італіі і іншымі краінамі Еўропы. Беларускімі замежнымі лінгвістамі былі разгледжаны шматлікія актуальныя пытанні, у тым ліку неаднаразова абмяркоўваліся канкрэтныя прапановы па рэалізацыі дзяржаўнага двухмоўя ў Рэспублікі Беларусь, а таксама па забеспячэнні доступу грамадзян да прававой інфармацыі і дзяржаўных паслуг на нацыянальнай дзяржаўнай мове. Паслядоўна і планамерна ажыццяўляецца пераклад на беларускую мову заканадаўчых актаў. Вучэбнай і навуковай літаратуры вядзецца падрыхтоўка слоўнікаў, нарматыўных даведнікаў, удасканалены правілы беларускай арфаграфіі, пунктуацыі, таксама зацверджаны ў юрыдычным парадку. У гэтым кантэксце вопыт іншых краін, у тым ліку Великабрытаніі, у меркаванні брытанскіх вучоных з'яўляюцца для нас новымі і цікавымі, як у агульнатэарэтычным, так і ў практычным аспектах, што несумненна паслужыць далейшаму развіццю дзяржаўнага двухмоўя і навуковых даследаванняў у гэтых працэсах у Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, а таксама збліжэнню нашых народаў і культур. Жадаю удзельнікам навуковай канферэнцыі плённых вынікаў, выдатных навуковых дасягненняў, а ўсім прысутным моцнага здароўя, добрага настрою і поспехаў у працы на карысць нашай сумеснай працы. Дзякуй.